Дзеці удзельнічалі ў конкурсе святога пісання ў двух узроставых катэгорыях. Да 12 гадоў і пасля 12 да 14 гадоў уключна. І па выніках першага і другога этапу у фінальны этап, который сёння прайшоў у Віцебску, прайшло 42 чалавекі. Увогуле все малайцы, але і нават некаторыя балы не вельмі шмат адрозніваюцца, але ўсё ж такі у нас ёсць пераможцы і першае, другое, трэцяе месца, але сапраўды вельмі маленькая розніца паміж вамі. І я вельмі рада, што ў нас такія таленавітыя дзеці, што вы малайцы, і я спадзяюся, што таксама і ў наступным годзе вы будете удзельнічаць у гэтым конкурсе, ну, ўжо будуць іншыя, канечне, кнігі. І цяпер мы хацелі б назваць спачатку фіналістаў малодшыя, з малодшай катэгорыі, ну, са старэйшай. І такім чынам трэцяе месца ў малодшай катэгорыі заняла Вікторыя Беленец. У малодшай катэгорыі займае Мілена Ушак. І першае месца ў малодшай катэгорыі займае Даніл Барыла. Шарковщина, з парафії Шарковщини. Шарковщина, молодці. Третє місце займає Станіслав Рудковський. Другое место у старейшей группы занимает Дарина Алякнович. И первое место у старейшей категории занимает Доміника Панько.